Лясны пажар з чарнобыльскай зоны ўкраіны перакінуўся на тэрыторыю Беларусі, а брэсцкую крэпасць хочуць уключыць у спіс культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Латвія спрабуе ўзмацненнем мяжы з Беларуссю змагацца з нелегальнымі мігрантамі. Наколькі гэта эфектыўна, нам адказаў эксперт-сацыёлаг Геннадзь Коршунаў. 12гадовая дзяўчынка ніколі не была ў школе. Яе туды не пускала родная маці, а пажылая жанчына ў Гомельскай вобласці адкрыла бізнес па выдачы тавараў з інтэрнэт-крамы. Замест рыбы вылавілі абраз. Так парыбачылі аршанскія падлеткі. Аб гэтых навінах у нашым сённяшнім выпуску. Добры вечар. Вы глядзіце Белньюс, мяне клічуць Васіль Калач. Аб галоўных навінах серады 11 верасня ўжо праз некалькі секунд. Націсніце на званочак, калі для вас гэта бяспечна, і вы хочаце заставацца ў курсе актуальных падзеяў Беларусі і не толькі. 12гадовая дзяўчынка ніколі не хадзіла ў школу. За гэта яе маці пазбавілі бацькоўскіх правоў. Пракуратура Івацэвіцкага раёна высветліла, што з самага нараджэння дзіця пражывала ў Маскве, дзе сям'я не мела пастаяннага месца жыхарства і жыла то ў сяброў, то ў знаёмых. Бацька дзяўчынкі не ўдзельнічаў у выхаванні і не падтрымліваў дачку фінансава. Таксама стала вядома, што маці не рабіла ніякіх захадаў для забеспячэння школьнай адукацыі дачкі. Замест гэтага старэйшы брат узяў на сябе задачу навучаць яе асновам чытання, пісьма і матэматыкі. Аднак відавочна, такія меры не могуць забяспечыць паўнавартасную адукацыю. Па інфармацыі пракуратуры, з траўня па лістапад 2023 года дзяўчынка знаходзілася на дзяржаўным забеспячэнні ў сацыяльна-рэабілітацыйным цэнтры ў Маскве, пасля чаго яе перадалі пад апеку беларускай дзяржавы ў Івацэвіцкі раён. За ўвесь гэты час маці не выяўляла ніякай цікавасці да лёсу дачкі, не спрабавала вярнуць яе дадому і не рабіла ніякіх дзеянняў для таго, каб забяспечыць ёй будучыню. Пракуратура Івацэвіцкага раёна адзначыла, што маці не выконвала сваіх бацькоўскіх абавязкаў і пакінула дачку без належнага выхавання і адукацыі. Урэшце рэшт суд вырашыў пазбавіць жанчыну бацькоўскіх правоў. Цяпер дзяўчынка будзе знаходзіцца пад дзяржаўнай апекай, дзе ёй будуць прадастаўлены неабходныя умовы. Прадпрымальнасць беларусаў не ведае межаў, і ўзрост і месцазнаходжанне тут не маюць вялікага значэння. Пункт выдачы заказаў «Азон» адкрыла жыхарка вёскі ў сваім прыватным доме. Пра гэта малады Гамельчук зняў відэа і выклаў яго ў TikTok. На кадрах відаць, што на звычайным доме ў вёсцы усталяваная шыльда «Азон». А калі хлопец зайшоў унутр забраць замову, тавар яму аддала жанчына, якая там жыве. Відэа, што называецца, парвала соцсеткі. Яго паглядзелі 560 000 разоў. Карыстальнікі ў каментарах прызналіся, што яны ў захапленні ад такога пункта выдачы. Калі выйду на пенсію, у мяне будзе такі ж пункт і буду працаваць там. Так, мне трэба даганяць старое пакаленне. Вось гэта я разумею хатняя абстаноўка. Гэтыя хатнія пункты проста творы мастацтва, вельмі міла. Хачу такі пункт выдачы, заказаў сабе на вуліцы. Мне падабаецца незвычайны офісны стыль, напісалі аглядальнікі тиктоку. Тут варта адзначыць, што хоць размяшчэнне пункту выдачы ў прыватнай хаце падаецца нечым незвычайным, інтэрнэт-крама сама прапануе такую магчымасць франчайзінга па так званым тарыфе «хатні». Звычайная рыбалка на рацэ Адраў у Воршы пераўтварылася для групы падлеткаў у сапраўдную прыгоду. 15 чэрвеня школьнікі зачапілі сваім рыбалоўным гачком таямнічую скрыню і, адкрыўшы яе, былі здзіўленыя. У сярэдзіне аказалася старажытная ікона Успенненай свяцейшай Багародзіцы. Даведацца падрабязнасці пра ўзрост іконы ўдалося па надпісы на адваротным баку. Там быў знойдзены тэкст на украінскай мове. Дазволена цэнзурай, Кіеў, 15 чэрвеня 1911 года. Таксама значылася імя Яўхіма Фясенка, вядомага выдаўца праваслаўнай літаратуры канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Якім выкрутам лёсу рэліквія апынулася ў рацэ, застаецца загадкай. Падлеткі адразу расказалі аб знаходцы сваёй бабулі, якая даставіла ікону ў Свята-Успенскі жаночы манастыр. Па благаславенні арцыбіскупа Віцебскага і Аршанскага Дзімітрыя ікону адрэстаўравалі. Цяпер яна знаходзіцца ў Іленскім храме і даступна да пакланення.
Латвія па меркаваннях бяспекі падаўжае да канца бягучага года ўзмоцнены рэжым кантролю на мяжы з Беларуссю. Такое рашэнне Кабінета міністраў Латвіі выклікана тым, што мігранты ў вялікіх колькасцях працягваюць спробы нелегальна прабрацца ў еўразвяз праз беларуска-латвійскую мяжу, гаворыцца ў паведамленні ўраду гэтай балтыйскай краіны. Сваё меркаванне, наколькі эфектыўныя такія захады супраць нелегальнай міграцыі з боку Латвіі і іншых сумежных краінаў, нам выказаў сацыёлаг Геннадзь Коршунаў, які на працягу апошніх гадоў адсочвае гэтую сітуацыю. Відавочнага адказу няма. Таму што мы, на жаль, не ўсё інфармацыяй валодаем. Але па ўскосных дадзеных, пэўна, нейкі сэнс усё ж такі ёсць. Таму што, напрыклад, акрамя таго, што учора Латвія ўвяла, за пару дзён да таго і Польшча працягнула тэрмін дзеяння. Памятаеце, яны таксама на некаторых участках тэрыторыі зрабілі зону, куды нельга заходзіць. І нашы суседзі пішуць, што ў пэўным сэнсе вось такія захады працуюць. Праўда, яны кажуць, што яно адназначна працуе ў бок спынення кантрабанды. Як яно працуе ў межах супрацьдзеяння нелегальнай міграцыі, тут пытанне, таму што і адказаць на яго дакладна немагчыма, таму што это трэба паставіць пэўныя эксперыменты і глядзець. У паведамленні ўрада Латвіі таксама адзначаецца, што пры прыняцці пастановы улічваліся і рызыкі, якія звязаныя з падтрыманай аўтарытарным рэжымам у Менску вайной Расіі супраць Украіны. Дарэчы, першапачаткова меркавалася, што ўзмоцнены рэжым на мяжы з Беларуссю працягнецца да канца верасня. Сілавікі захаваюць пашыраныя паўнамоцтвы ў 6 ўсходніх абласцях Латвіі. З пачатку 2024 года па 10 верасня незаконна перайсці беларуска-латвійскую мяжу спрабавалі 4210 чалавек. А за апошнія суткі мігранты з боку Беларусі 153 разы спрабавалі парушыць мяжу з паўночнымі і заходнімі суседзямі Беларусі. Так, у Польшу спрабавалі трапіць 140 мігрантаў, у Латвію 13, у Літву ніводнага. Латвія, як і Польшча і Літва, абвінавачвае Александра Лукашенко ў тым, што той арганізаваным парадкам перапраўляе мігрантаў да латвійскай мяжы, каб палегчыць ім пераход у еўразвяз. У рызе заяўляюць, што беларускія ўлады выкарыстоўваюць гэта ў якасці сродку палітычнага ціску. Расія прапануе ўключыць брэсцкую крэпасць у спіс аб'ектаў сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Гэтыя спробы з'яўляюцца часткай расійска-беларускай транснацыянальнай намінацыі мемарыялы героям Вялікай Айчыннай вайны, брэсцкая крэпасць і Мамаеў курган. А таксама мэтай узмацніць міжнародны статус помнікаў, звязаных з ваенным мінулым СССР. Пры гэтым, паводле слоў Арцёма Брухана, намесніка кіраўніка НАУ і намесніка прадстаўніка АПК па транзіце ўлады, у пачатку 2010-х мемарыяльны комплекс ужо быў унесены ў папярэдні спіс ЮНЕСКА. Але ЮНЕСКА адмовілася прыняць гэтую заяўку ад Беларусі, таму што гэты аб'ект быў звязаны з Вялікай Айчыннай вайной, і таму тады такія аб'екты не прымаліся. Гэтая падзея трохі так, умоўна кажучы, завязана там у бюракратычных розных рэчах, а потым было паспрабавана аднавіць гэту гісторыю, падаць гэта як фартыфікацыйны аб'ект брэсцкую крэпасць. І, дарэчы, частка аб'ектаў брэсцкай крэпасці як фартыфікацыйнага аб'екта знаходзіцца на тэрыторыі Польшы, і вось у гэтым сэнсе планавалася такую трансгранічную заяўку падаць, каб нават, магчыма, і Польша падключылася да гэтага, каб унесці ў спіс ЮНЕСКА менавіта не мемарыяльны комплекс, а комплекс фартыфікацыйных збудаванняў 19-20 стагоддзя. Адзначу, да 2021 года ў ЮНЕСКА дзейнічаў мараторый на ўнясенне ў спіс аб'ектаў, звязаных з падзеямі ваеннай гісторыі. Цяпер жа у расійскім навукова-даследчым інстытуце культурнай і прыроднай спадчыны імя Ліхачова падрыхтавалі новую заяўку. Сваім меркаваннем, чаму менавіта Расія прымае ў гэтым удзел, падзяліўся Арцём Брухан. Калі ўжо мараторый быў зняты на ўнясенне аб'ектаў, звязаных з вайной, я так разумею, Расія вырашыла выкарыстаць брэсцкую крэпасць у сваіх такіх ідэалагічных мэтах, імперскіх мэтах і зноў падаць як трансгранічны аб'ект, але ўжо расійска-беларускі. Ну, то бок уплыў пасля 20-го года ўплыў Расіі у сферы гісторыка-культурнай спадчыны значна павялічыўся, і вось праз гэты ўплыў Расія спрабуе
так бы мовіць, вярнуць у гэты такі гістарычны канструкт, што брэсцкая крэпасць у першую чаргу гэта помнік вялікай айчыннай вайны, які звязаны менавіта з савецкай гісторыяй, ну а па сутнасці з расійскай гісторыяй. 8-й дзень украінскія пажарныя змагаюцца з агнём у чарнобыльскай зоне адчужэння. Моцны вецер і засуха спрыяюць распаўсюджванню іскраў і ўзнікненню новых пажараў. Такі пажар пачаўся 10 верасня ў Беларусі. Узгаранне зафіксавана ў лукавіне ракі Прыпяць каля выселенай вёскі Белыя Сарокі. Пра гэта сведчаць спадарожнікавыя здымкі сістэмы кіравання пажарнай інфармацыяй і рэсурсамі НАСА. Агонь распаўсюджваецца прыкладна на 14 кіламетраў ад саркафагу 4-го рэактара. Гэта тэрыторыя палескага радыяцыйна-экалагічнага запаведніка, а значыць беларускай часткі чарнобыльскай зоны. З-за таго, што адразу пасля аварыі на электрастанцыі вецер дзьмуў з поўдня і паўднёвага ўсходу, беларуская частка зоны больш забруджаная. Гэта азначае, што развіццё пажару ў дадзеным абшары можа павялічыць утрыманне радыеактыўных элементаў у дыме. Аднак пакуль паводле звестак, атрыманых тэлеграм-каналам «Матолька памагі», перавышэння нормы радыяцыйнага фону ў Гомлі і Рэчыцы не назіраецца. Пра пажар у раёне вёскі Белыя Сарокі МНС Беларусі і палескі радыяцыйна-экалагічны запаведнік на момант падрыхтоўкі нашага выпуску нічога не паведамлялі. У той жа час пажарныя службы паведамілі, што учора ўдалося патушыць яшчэ адзін лясны пажар у беларускай частцы чарнобыльскай зоны. У раёне выселенай вёскі Вербаўчы згарэлі 4 гектары сухой расліннасці. Гэта ўсе навіны на сёння. А ўжо о 21 гадзіне не прапусціце жывы эфір праграмы «Актуальна». Вы глядзелі Белньюз. Не забывайце падтрымліваць нашыя выпускі лайкамі і каментарамі. Да сустрэчы!